Вітаем вас. Гэта праграма «Дыяблог пра літаратуру». У студыі Стэла Чаркова і я, Таццяна Сівец. Як заўжды, па-руску і па-беларуску мы гаворым пра тое, што цікава вам у свеце айчыннай літаратуры. Заходите на наш сайт diablog.by, задавайте вопросы, оставляйте комментарии, присоединяйтесь к беседе, присылайте смс-сообщения, мы вместе обсуждаем их в нашем блоге. Нам важно ваше мнение. Человек с землей зрастается, як гэта дрэва. Сячы дрэўца, засохне, адбяры ў чалавека зямлю, згіне, быў упэўнены, Янка Купала. Але што ж, як не вандроўкі падтрымлівалі нашага класіка у яго імкненні жыць, ствараць, працаваць дзеля сваёй бацькаўшчыны. Магчыма, час і нам прайсціся шляхамі нашага прарока разам з госцем сённяшняга дыяблогу. У нас у гасцях Николай Трус, кандидат филологических наук, доцент, преподаватель, автор книги «Янка Купала в Словакии». Здравствуйте, Николай. Добрый день. Витаю вас. Тема сегодняшней программы оказалась очень интересна людям в блоге и в социальных сетях, но многие просят рассказать все с самого начала. Как выразилась постоянная посетительница нашего блога под ником Селена, «Рожуйте как для ребенка». Вот первый вопрос как раз от Селены. Интересная тема передачи, но расскажите все с самого начала. «Рожуйте как для ребенка». Почему именно Словакия? Купала больше нигде не был? Или в этой стране с ним произошло что-то важное и грандиозное? Ну, коли я для дитяти, тогда у меня спешные манеры. А теперь, дорогие детки. Так, как не перетворилась у колыханки. Итак, колыханка для дорослых. Махчима. 1935 год. Ён у плане міжнароднай палітыкі, міжнародных адносін быў такім знакавым, гэта калі яшчэ не для дзяцей, яшчэ афіцыйна. Дык вось у гэтым годзе была заключана дамова паміж Чэхаславакіяй і Савецкім Саюзам. Адпаведна, у рамках гэтай дамовы быў абмен дэлегацыямі. У пачатку года ў Савецкі Саюз прыехала дэлегацыя чэхаславацкіх пісьменнікаў-журналістаў, а ў кастрычніку 35 года з Савецкага Саюза ў Прагу, ў Браціславу рушыла дэлегацыя савецкіх пісьменнікаў-журналістаў. Ну і тут трэба сказаць, што славянскае пытанне яно актуалізавалася, у гэтай дэлегацыі найперш былі прадстаўлены, ну, жывыя класікі славянскіх літаратур: рускай, беларускай і украінскай. Руская літаратура — это Алексей Толстой, Александр Фадзеяў, Ганна Караваева і іншыя. Украінская літаратура — Іван Мікітэнка, старшыня Саюза украінскіх пісьменнікаў, а ад Беларусі Янка Купала. Дык вось, мерапрыемства яно так, калі прэамбула было такім афіцыйным, так яно і разглядалася, што гэта дыпламатычная важная місія. І некалькі дзён дэлегацыя падарожнічала па Чэхіі і некалькі дзён па Славакіі. І так атрымалася, што чамусьці пра славацкія дні у перыёдыку ў савецкую патрапіла вельмі мала інфармацыі. Я гэтым аспектам зацікавіўся. І калі меў магчымасць пастажыравацца ў Браціславе, то я падняў перыёдыку таго часу, славацкую. А славакі гэты візіт расцэньвалі як гістарычны. Таму што, ладна, сталіца, Прага, Чэхія, але ў Славакіі упершыню такая дэлегацыя прадстаўнічая некалькі дзён вандравала па славацкіх землях. І таму журналісты славацкія, ну і найперш тыя, якія мелі сімпатыі да Савецкага Саюза, яны проста суправаджалі савецкіх пісьменнікаў, журналістаў, адсочвалі кожную гадзіну, кожны крок. І ўсё это фіксавалі і ў допісах перадавалі. Як вядома, Купала дзённікаў не пісаў, але атрымалася, што кожная гадзіна яго славацкага побыту была зафіксавана. Так, ну і акрамя таго, што ладна, дыпламатычны пратакол, калі ўсё фіксуецца, стрымана, паважліва, урачыста, але хутка гэты візіт пачаў настолькі так быць акружаным рознай увагай, допісамі рознага кшталту, што там ж такая глыбіня бачання. От, дапусцім, фельетоны пачалі з'яўляцца, дзе у форме з гумарам славацкія журналісты пісалі, от, што яны заўважылі. Яны абыходзіліся вельмі карэктна, часта імёны не называліся, але нешта жартоўнае яны заўважылі. Гэта пры тым, што ў Чэхаславакіі ў 35-м годзе савецкіх пісьменнікаў, журналістаў успрымалі як экзотыку. Як упершыню такая дэлегацыя прыехала з краіны, якая ўзялася будаваць камунізм. Таму што інфармацыі было рознай і шмат. Эміграцыя з Расійскай імперыі, і ў Празе яна была,
і расійскае і была свая прадстаўнічае. думка і У іх сваё была свая бачанне. думка і меркаванне. Чэхаславакія шматпартыйная краіна, таму меркаванні розныя, зноў жа. Але вось у гэтых фельетонах усё апісана вельмі цікава, абаяльна па-чалавечы. Вось, ну, дапусцім, адзін прывяду толькі фельетон. Апісваецца, што ў краму, дзе прадаюць кашулі, ну, заходзяць па чарзе прадстаўнікі савецкай дэлегацыі. І там на запытанне прадаўца, што вам, на яго прапанову адказваюць: кашулю прашу, які памер 40 прашу. І так прыходзіць наступны: кашулю прашу, які памер 40 прашу. І так і трэці прыходзіць. На што славацкія журналісты разважаюць, што відаць, у Савецкім Саюзе людзі аднаго памеру. Так. Ну, вось цікавыя моманты, цікава, як вы гэта ўсё знайшлі і пераклалі з славацкіх газет, каб пасля ўкласці ў сваю кнігу, і гэта, як адзначаюць крытыкі, даследчыкі, гэта вельмі важна, што здолелі нашы чытачы пазнаёміцца з гэтым невядомым момантам жыцця класіка Купалы. Што вас першы раз прывяло ў Славакію? Менавіта вось жаданне пабачыць, з чаго ўсё пачыналася ў Купалы, ці нешта яшчэ было? Мы любім тое, што мы ведаем. Так і са Славакіяй. Чым больш я даведваўся пра краіну, пра гісторыю, магчымыя кірункі пошуку, разгляду гісторыі ўзаемадачынення ў Беларусі і Славакіі, ну, тым больш я бачыў перспектывы у гэтых даследаваннях. Таму, пасля таго, як адбылася праца ў архівах, у розных гарадах, калі былі адшуканы аўтографы невядомыя Янкі Купалы, здымкі, было адшуканае яго невядомае інтэрв'ю, то я пераканаўся, як нас многае аб'ядноўвае. Прытым, гэта класіка. Можна і трэба заўсёды гаварыць пра гісторыю міжнацыянальных узаемадачыненняў, але калі у выпадку гаворка ідзе, што гэтыя узаемадачыненні замацаваны поціскам рукі класіка беларускай літаратуры Янкі Купалы, это абсалютна іншая гаворка. Тады гэта ўжо, ну, як бы парытэтная размова. Але ў прынцыпе, калі ў 99-м вы прыехалі ўпершыню, вы думалі, што можа быць праз колькі гадоў вы вернецеся і пройдзеце такі шляхамі Янкі Купалы, вот дакладна па гэтым самым маршруце? Ужо ў галаве складалі маршрут? Тады яшчэ купалаўская тэма не высвятлялася. Больш за тое, славацкія калегі, калі я падступаўся да некаторых тэм, так, агульна хочацца асвятліць гісторыю беларуска-славацкіх сувязяў. Мне казалі, пан прафесар, не, у нас што магчыма было, мы ўсё вывучылі, таму што 60-е, 70-е, 80-е гады гэта быў прыярытэтны кірунак, сувязь народаў Чэхаславакіі з народамі Савецкага Саюза. Ну, але я ўжо прывык, маючы вопыт працы ў літаратурным музеі Максіма Богдановіча, што адназначна давярацца меркаванню аўтарытэтных людзей не трэба. Не тое, што яны падманваюць. Не. Проста ў свой час, ну, для шаноўных даследчыкаў, хто закранаў тое ці іншае пытанне, у іх былі іншыя задачы. Гэта здалася другасна. Гэта было другаснае. А сёння, калі магістральныя шляхі, дапустим, купалазнаўства, яны вызначаныя, яны пройдзеныя, ўжо гэта мацярык цэлы тэм, то ёсць вось такое жаданне і зацікаўленасць да гісторыі паўсядзённасці. Так, так. Як яно было? Не мармур і бронза, а што дабывала я? Людзі, якія так, паехалі. І гэта якраз не тое, што цень наводзіць на класікаў, наадварот, у гэтым ёсць гістарычная абаяльнасць. І набліжэнне да нас. Дык вось, так. У нас ёсць фотаздымкі, прычым і таго часу, якія вы прынеслі з уласных архіваў, і сучасныя, з вандроўкі шляхамі. Давайте паглядзім. Калі гістарычныя, вось і вось яны перад намі. Янкі і от менавіта Святы Юр, дзе пабывала дэлегацыя. Так, ну, тут мільгануў здымак узбярэжжа Купала з дэлегацыяй над Дунаем. Гэта яшчэ Прага. Гэта, відаць, самы афіцыйны пратакольны здымак. Гэта Пешціны, пешцінскі курорт. Ну, а гэта мы у Святым Юры, усё па тых жа месцах узбярэжжа Дуная. Дакладна, нават у здымках было імкненне паўтарыць кожныя так, кропкі вядомыя. Так, вось гасцініца, дзе спыняўся таксама. Дзе спыняўся гасцініца ў Браціславе таксама. Ну, а гэта той славуты подпіс. Так, аўтографы пераглядаем. Аўтограф. Гэта мой аўтограф. Вельмі ўдзячны славакам, наколькі яны уважлівыя. Да,
захаванню ўсяго. Я тады дацэнт, выкладчык універсітэта, ну персона такая неафіцыйная абсалютна, але мяне сустракалі вельмі урачыста і паважна. Усё ж такі ёсць традыцыі, і для іх важна, што пра іх ведаюць. Я пакінуў аўтограф у той кнізе, ну памятаю той самай кнізе. Літаральна той самай, але ўжо праз надцатую старонку. З удзячнасцю славацкай зямлі, што от я праходжу шляхамі Янкі Купалы, яны зрабілі асобную старонку, аформілі здымкам. Як і цяпер быў ажыццёўлены беспрэцэдэнтны культурны праект, дэлегацыя беларуская ўласна наведала Славакію, і мы прайшліся славацкімі шляхамі Янкі Купалы. Ну, прытым я гавару пра гэта так пафасна, паколькі падтрымка была адпаведная. Дыпламатычныя службы, гэта і пасольства беларускае ў Браціславе, славацкае ў нас, яны нас падтрымлівалі. Таму увагі было вельмі многа, і трэба сказаць, што відаць і больш, чым у 1935 годзе, таму што ў кожным горадзе нас сустракаў мэр са сваёй дэлегацыяй, нас праводзілі, апякалі. Таму для мяне як даследчыка гэта была ўнікальная магчымасць спраўдзіць адчуванні, эмоцыі, у нечым нават узбагаціць фактаграфічна тое, што я знайшоў у 35 годзе, таму што калі я прыватным чынам ездзіў, то зразумела, што многія дзверы перада мной гасцінна не адчыняліся, але калі тут афіцыйна з падтрымкай, то мы мелі магчымасць зазірнуць і пачуць усё з першых рук. Ой, Мікола Валентинович, вось нам напісала спадарыня Людміла Хейдарова такую думку. Раней, калі была яшчэ Чэхаславакія, на літаратурныя курсы ў гэтую краіну на 2 месяцы з'язджаліся пісьменнікі з самых розных сяброўскіх куткоў планеты. Мне шмат распавядаў пра гэтыя сустрэчы Пятрусь Макаль. Любіў спяваць чэшскія песні, якія там развучвалі і спявалі ўсе. Там звязваліся творчыя і звычайнае сяброўства на доўгія гады. Шкада, што напрацаваныя сувязі, станоўчы вопыт, глыбокае знаёмства з культурамі іншых краін не толькі страчаны, але і забыты. З тых, хто там пабываў, хіба што Вярцінскі і Гілевіч засталіся. Яны маглі б шмат цікавага распавесці. А дзе вы шукаеце інфармацыю, ці больш дакладна, дзе інфармацыя нечакана вас знаходзіла? Нечакана знаходзіла інфармацыя ў архівах і бібліятэках, што тычыцца... Ну, гэта чакана, вам не ажыдаем. Абсалютна нечаканая, абсалютна нечаканая, пры тым, што газеты я лістаў, ну, спадзюючыся, што будзе, вот імя Янка Купала, на першай паласе, кажуць, увага да гэтай старонкі. Не, от у імкненні вывучаць паўсядзённасць я уважліва чытаў апошнюю старонку, дзе надвор'е, што глядзелі ў Браціславе ў гэты час, якія пастаноўкі ішлі ў тэатры, от якім чынам жыў горад, жыла Славакія. Ну, рэшце рэшт, калі я ўжо так шмат папрацаваў у архівах і бібліятэках, перагартаў усе перыядычныя выданні 35 года, у мяне такое з'явілася адчуванне, што я ўжо культурную сітуацыю на вобмацак ведаю ўсю. Ну, і кампліментаў заслужыў, што мне сказалі, што ў нас так не вывучаюць літаратуру. От ведаць усё фактаграфічна такім чынам. Так што гэта зараз такі рэальны шлях, і ён вельмі дзейсны. Сёння жанр у літаратуры запатрабаваны вандроўкі нон-фікшн, таму што вот это ўзнаўленне праўды, праўда факта, аўтарытэт факта, это вельмі важна. Вот у нас как раз есть вопрос от постоянного посетителя нашего блога под ником Макс12 про вашу книгу. Эта книга, она для литературоведов и исследователей или обычному читателю тоже будет интересна? И для какого она возраста? Это школьники должны читать или взрослые, кто уже с творчеством хорошо знаком? Все повинны читать, правда? Для любых взрослых абсолютно, потому что у манеры, якой ведется расповед, открытой. Ну, гэтая манера адкрытасці, папулярнасці, яна дыктавалася абставінамі. Таму што шэраг новых імёнаў са славацкай гісторыі, са славацкай літаратуры, і таму неабходна пазнаёміць з кожным. Хоць колькі слоў сказаць пра літаратурную, культурную сітуацыю таго часу. І таму тут у кнізе размова такая неспешная, са знаёмствам, з паглыбленнем у некаторую праблематыку. Можа, нават ёсць такі злёгку дэтэктыўны момант, як шукаюцца дакументы. Скарбы літаратуразнаўчыя. Таму што, зноў жа, 35-й год і пасля
таго, як дэлегацыя савецкіх журналістаў пісьменніка яна ўжо адправілася дамоў, былі розныя меркаванні, у тым ліку не толькі захопленыя, былі крытычныя, што ведаем мы это ўсё палітыка, мы это ўсё адчуваем, і таму былі, як кажуць, меркаванні і злева, і справа, і пасярэдзіне таксама. Дарэчы, той інтэрв'ю, якое ўдалося знайсці Купалу, яно унікальнае само па сабе, таму што яно было дадзена чэшскай газеце. Ну, а потым праз два дні перадрукавана славацкай газеце, па-славацку. Так што тут жа двухмоўны варыянт выйшаў. І Янка Купала падкрэслена дыпламатычны, асцярожны, спакойны. Вось на фоне ўсіх тых там перыпетый, эмоцый, якія разгарэліся ў друку. А друк шматпартыйны, як я ўжо сказаў. Спадар Мікола, а вас пасля выхаду кніжкі не папракалі, што, маўляў, яшчэ ўсе маршруты Купалы па Беларусі не выдадзены, не выкладзены і не запісаны ў кнігах, а вы тут на Славакію замахнуліся? Нет, якраз папрока не было, але было якраз былі прапановы. То, што было адзначана спадаром Ладымеравым, што сапраўды гэта прэцэдэнт і дзейсны шлях дэталёвага вывучэння тых сустрэч, маршрутаў, якія мы ведаем. Мы проста іх ведаем на ўзроўні канстатацыі, а каб углыб, як ведаць гэтую сітуацыю. Хацелася б кніжку Янка Купала на Лагольшчыне, напрыклад. У нас ёсць цытата з інтэрнэт-карыстальніцы Алены Мастеравай. «Я люблю хадзіць сцежкамі Купалы на Лагольшчыне», піша яна. «Я жыву ў Лагойску, але летам любім ездзіць у акопы, Беларучы, у Косіна люблю бываць». Ну вось не думалі пашырыць сваю дзейнасць факталагічную па пошуку фактаў, ну вось, на ўсю Беларусь і ўвогуле на ўсе вандроўкі Янкі Купалы. Ну, працэс даследавання ён працягваецца. Іншая справа, што паўтараць самога сябе нават у фармаце, гэта, ну, папросту кажучы, паўтараць. Тое, што зроблена, яно, ну, будзе ацэньвацца, гэта ўжо само па сабе гісторыя. Важна тое, што такім чынам от вызначаны міжнародны фармат адносін з далёкай краінай Славакіі. А для нас это больш даступна вывучаць дэталёва, от эта гісторыя паўсядзённасці тут у Беларусі, як было. Працаваць у замежных архівах аддаленых краін цяжэй па розных прычынах. Таму, ну, я ўдзячны лёсу, магчымасці, што пабываў у гэтай краіне, знайшоў, што ў той плыні вялікай інфармацыі, ну, шчопцю залацінак архіўных намыў. Пры гэтым у Славакіі часта пыталіся, а хто такі Янка Купала, а што у вас адбывалася ў тыя гады, цікавіліся сучаснасцю Беларусі, і калі мы паехалі, я ўжо разумела, што людзі-то не будуць абыякавыя, пачуўшы па тэлевізары слова Беларусь, і, можа быць, яшчэ і самі прыедуць. Ну, што? Вядома, канешне, ну, яшчэ мала часу прайшло, ну, але тое, што у сёлетняй дэлегацыі бралі ўдзел музейшчыкі, пісьменнікі, навукоўцы. І журналісты. І журналісты. Это ўсе тыя людзі, якія шануюць эмоцыю, якія потым будуць вяртацца да яе, не кажучы ўжо пра тое, што, ну, як бы замацаванне было стасункаў, атрыманы папярэднія дамоўленасці. Ну, я ўжо гавару тут трошкі ад імя кіраўніцтва дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы, такіх паўнамоцтваў не маю, але тым не менш, я магу сведчыць, што так яно адбылося, што тыя мясціны, дзе пабываў Янка Купала, будуць адзначаны нейкімі памятнымі знакамі. А што сёння мець памятныя дошкі ў некалькіх гарадах Славакі Янкі Купалы. Гэта, кажучы словамі другога класіка беларускай літаратуры, купіць зямлю, прыдбаць свой кут, але на тэрыторыі іншай дзяржавы. У нас ёсць вопрос как раз на тему восприятия жителями Славакии вообще творчества беларускаго класіка от интернет-пользователя с ником Селена. Я правильно понимаю, что жители Славакии читают Янку Купалу в переводах, и что им его творчество понятно и близко? А ў дадзеным выпадку для славакаў ёсць такая магчымасць, ну, скарыстаюцца на ёй ці не, ісці ад біяграфіі, ад фактаў да творчасці. Тут трэба канстатаваць, што ёсць праблемныя моманты, і гэта тычыцца не толькі беларуска-славацкіх узаемадачыненняў. Наша класіка паэтычная, Купала, Колас, яна ў краінах, вот Славакія, Чэхія, як правіла, прадстаўлена тэндэнцыйна. Яны прадстаўлены, гэтыя аўтары, у анталогіях савецкай паэзіі і прадстаўлены з
ідэйна вытрыманымі творамі, у купалы кшталту «Я калгасніца маладая, жыву весела, а не дбаю», ці паэма над ракой Арэсай, канешне, гэта ўсё састарэла. І трэба гэта мець на ўвазе, што купала прадстаўлены 60-е, 70-е, 80-е гады, але як тыпова савецкі паэт. Таму зараз задача прадставіць купалу, ну, як класіка літаратуры ва ўсёй яго паўнаце. А вось замацаванне поціскам рукі – это ўдзячная справа. Таму што тут і гаворка і пра купалу, і пра Элла Шандара, Гейза Вамаша, Ганну Грэгарву і іншых славацкіх пісьменнікаў. А гэта для славацкага боку вельмі прыемна. Заадно практычная, там практычны падыход, прагматычны нават, што такім чынам мы ўжо і супольна вызначылі турыстычны купалаўскі маршрут. Таму што гэта ўсё мясціны прыкметныя, звязаныя, ну, з курортам, з аздараўленнем, і для славакаў гэта важна. Так што тут і знаёмства, і прагматыка, і цікавасць. Но вы считаете, что он словакам понравится? То есть, когда он будет издан в полноценном варианте, не как там советский, традиционный и так далее, что словакам он будет близок, понятен, интересен, что они его действительно поймут? Я думаю, што абавязкова. І нават, ну, знаўцы літаратуры, яны могуць абысціся без перакладу. Чытаць купалу, яны лёгка яго зразумеюць. Гістарычныя шляхі славакаў і беларусаў вельмі падобныя, таму што і перад літаратурай славацкай і беларускай стаялі пытанні, былі праблемы абарончых пазіцый, выжывання нацыі, захавання вот інтэлектуальнага багажу. Гэта ўсё нас яднае. Таму паэзія купалы будзе блізкая, но акрамя таго, што яна не толькі нацыянальна абарончая, яна ўсё ж такі і інтэлектуальная, выкшталцоўная, і сучасны чытач, я думаю, што гэта ацэніць. Але што трэба рабіць на больш высокім узроўні, на вашу думку, каб нашыя народы наблізіць і вось гэты мост дабудаваць, каб нашыя літаратуры ведалі адна пра адну? Ну, вось сярод пытанняў прагучала тое, што было. От курсы для перакладчыкаў, тое, што спрыяла. Ну, але, ну, трэба быць рэалістамі. Час змяніўся, і нешта аднавіць, там, як яно было, не заўсёды атрымаецца. Але ў дачыненні з класікай усё ж такі тут павінна быць нейкая дзяржаўная праграма. Таму што, калі гаворка ідзе пра ўзаемапераклад і знаёмства сённяшнія, тут зразумела. Гэта на ўзроўні асабістых кантактаў. Так. Гэта тут нічога дрэннага няма. Это добра, это вельмі добра. Гэта ўсё пачынаецца. Так, але ў гэтым выпадку класіка, так скажам, прасядае, да яе ўвага. Ну, таму што, ну, знаёмства непасрэднага няма, але будзем памятаць, што класіка – гэта нацыянальная ідэнтычнасць. Па гэтым, па класіцы менавіта пазнаецца народ. І сустракаўся я з выпадкамі, калі прапануеш перакласці кагосьці з нашых класікаў, кажуць, ну, не вельмі цікава, таму што трошкі нагадвае школьную праграму, што ў нас было нешта падобнае. Таму у якім фармаце гэта падаць, гэта ў першую чаргу наш клопат, каб нас ведалі. Ну, а калі мы, от як і з кнігай, так, не сціпла пра сябе зазначу, калі мы сведчым, што ў нас не толькі дэкларацыя аб намерах, а рэальная праца, рэальная зацікаўленасць, то, як кажуць... Ты нам крок насустрэч. Безумоўна робіць. Ну, вот вы начали расказваць пра то, што это очень удачны экскурсіонны маршрут получается, і ў нас как раз есть каментарий ад пастаяннай пасетительніцы нашого блога Марії Євлєвої. Пока еще не читала книгу, Янка Купала в Словакии, но на экскурсию поехала бы с удовольствием. Люблю этого поэта с детства. А как вы думаете, если такой маршрут организовать, как для массового туриста, много народу поедет? Ну, я думаю, что немало. Потому что туристичные маршруты у Словакии яны есть. Потому что ось, туристичный бизнес организованы так широко, стабільна, ён мае глыбокія свае традыцыі, таму гэтыя маршруты ёсць. Там жа так, горы, там жа аздараўленне. А если сделать вот маршрут именно по следам Янкі Купалы? Так спалучыць аздараўленне. А это всё спалучаецца, оно спалучаецца вельмі лёгка. Души а вы будете как-то помогать, вот опять же, фактами из книги, ещё каким-то подсказками, экскурсоводам же. Да, экскурсоводам же надо где-то взять эту информацию. Конечно, калі ласка, ни в чым не адмоўлю, надварот буду стараться. Гэтай кнігай тэма якраз не закрыта, і рыса не пад ведзена. Так, проста вызначаныя кірункі магчымыя і паказана, што рэальна
нешта знайсці новае, таму што класіку мы перачытваем і будзем перачытваць, это заканамерны і бясконцы працэс. А знайсці нешта новае фактаграфічнае ўсё цяжэй і цяжэй. І спалучыць гэта яшчэ з сённяшнім днём, з сённяшнімі рэаліямі, каб пасля не бедаваць, як той жа Канстантін Касяк, наш пастаянны каментатар, ён піша, цытую: «Эх, у мяне неяк атрымлівалася спачатку трапіць у краіну, а пасля даведацца, хто ў ёй быў. У 2012 годзе быў у Даніі. Пасля, чытаючы дзённікі Максіма Танка, убачыў, што і ён быў у Капенгагене. Пасля браў ужо яго дзённікі і шукаў краіну, якіх сам збіраўся пабываць. Мінулым годам быў на Балканах, узяў кнігі з сабою, адзначаў гарады, дзе ён быў у 1956 годзе, і я ў 2014. Будапешт, Белград, Падгорыцы і гэтак далей. Цікава параўнаць, што і як. Ось куды б вы хацелі паехаць шляхамі класікаў?» Гэта ў заўвазе гледача цікавы момант. Што адна справа, калі мы першы раз прыязджаем так, як дылетанты, як турысты чыстай вады, адпачываем. І нам паказваюць нешта іхняе. А другі раз, калі мы прыязджаем, ну, з адчуваннем сваёй моцы і кампетэнтнасці, мы ведаем, што шукаць, што спытаць, дзе канкрэтна пабываць. У гэтым асалода і займальнасць падарожжаў. У тым ліку і навукова. Дзякуй, спадар Мікола. Спасіба. Вельмі ўдзячны вам. У студыі праграмы «Дыяблог» пра літаратуру сёння быў даследчык літаратуразнаўца Мікола Трус. «Дум, не скуеш ланцугамі», быў упэўнены Янка Купала. А як думаеце вы? Если вы хотите поделиться опытом, задать вопрос или предложить интересную тему для следующей программы, добро пожаловать в наш блог. Мы всегда рады вашим комментариям. С вами были Татьяна Сивец и я, Стелла Черкова. До встречи! Чакаем вас!